Гэта пара, з вами Евген Волошин. Заходнія вайсковыя аналітыкі прадракаюць Беларусі катастрофу. Выходзяць адпаведныя артыкулы ў папулярных выданнях. Калі гутарыш з беларускімі аналітыкамі пра вось гэты час, там выбары, перавыбары, ці могуць быць сюрпрызы, но то проста атмасфера крайне негатыўна. Па-мойму, прыйшоў час пагутарыць з культавым беларускім палітыкам Зяноном Пазняком. Зянон Станіславович, вітаю вас. Добрый день. Зянон Станіславович, вось у аўтарытэтным брытанскім выданні The Telegraph выйшла аналітыка датычна вайны, што вось увосень у Беларусі вядуць расійскія войскі для закалотаў у Сувалкаўскім калідоры. Ну як вы лічыце, так? Вось гэта вайсковая рызыка, вайсковая катастрофа на тэрыторыі Беларусі. Наколькі яна імаверная? Як да гэтага ставіцца? Это пропаганда под уплывом российской агентуры, якая на Заходе отшивает себе вольготно просто. Такой только чепухи они не писали, не пишут и еще напишут. Тому не треба на это звертать уваги, что там пишут на Заходе, а треба реально глядеть на ситуацию, яка есть у нас, яка складывается на Украине, в Беларуси, в Польше, и робить свои высновы, а не полохаться, что там некий Джон чи Чарлі некую ерунду напише. Я вельмі скептично до іх адношуся. Рызыкі вельмі сур'ёзныя. Калі пачнецца вайсковыя вось гэтыя вось закалоты, но это ж могуць быць нанесеныя Беларусі жудасныя страты. Ну, канешне ж, як бы людзі задумваюцца пра падобныя рэчы. Вы думаеце, што вот это вот катастрофа вайсковая абміне Беларусь? Ну, не звяртаць на это ўвагі. Ну, таму што, бо калі пачнецца, это ж проста бяда. Ну, гэта такія тэарэтычныя разважанні. Падстаў для этого няма, толькі прапаганда. Вот. Якія могуць быць сітуацыі пагоршання восенню, может быть, уже летом. Вот. Потому что это все не так просто. Вот. Раз и пачалося. Мы ж назіраем, якія зрухи, якія вайсковыя зрухи, што робіцца. Асноўны тэатр военных дзеянняў Украіны. Усё вырашаецца так. І таму гэта, што гаворыцца пра Марыёнпольскі калідор, это адцягненне ўвагі ад праблем з Украінай. Это стварэнне такой психопатычнай сітуацыі, каб людзі думалі толькі, што вот тут нешта пагражае, тут нешта здарыцца. Я разумею, што калі, скажем, будзе поспех на Украіне, альбо нейкія прыпыненне дзеянняў пры дапамозе Европы, ці нейкія яшчэ пытанні, якія звязаны з тым, што Расія захавае сваё статус-кво, ну, то тады гэта магчыма, тому што ў планах Расіі менавіта гэта ёсць. І гледзячы па тым, як паводзяць себе літвійскія кансерватары, яны паводзяць себе як тыповыя расійскія правакатары. Это просто такія правакацыйныя рэчы. Вот эту чыгунку спыніць да Немеля, да Клайпеды. Это парушэнне элементарных законаў. Гэта не прынята ні ў развязе, нідзе. Тым не менш, гэта робіцца, такія правакацыйныя рэчы. Я ўжо не кажу пра то, што яны гавораць пра Беларусь. Як высылаюць беларусаў, абзываюць нават Беларусь губерніяй Расіі. І калі Наўседа нешта падобнае сказаў, это ж так не можна у палітыцы. Это ж павінна быць нота, ўраду, што вы робіце, на што это робіцца. Вот. Таму гэта, а паскольку там агентуры поўна, вот, то гэта такое вот робіцца, каб вот адцягнуць увагу, што тут вот будзе тэатр военных дзеянняў. І ён можа быць. І гэта ў планах Расіі, але пакуль што не сёння. Галоўнае пытанне Украіна і не даць магчымасці адкрыць паўночны фронт. Што яны хочуць зрабіць?
Днямі я размаўляў з тузінам аналітыкаў рознага кшталту. Это нават людзі знутры Беларусі, пра каго я не магу адкрыта казаць, і людзі, якія ў Польшы знаходзяцца, у Злучаных Штатах Амерыкі. І ведаеце, я проста піў кроплі для сэрца пасля гэтых размоваў. Ну, настолькі ўжо негатыўная сітуацыя. Ну, я разважаў, ведаеце, журналісты разважаем пра самыя розныя перыяды. Вот зараз гэтак званыя выбары ў Беларусі, перавыбары Пуціна ў Расіі, а ці могуць быць там нейкія вокны магчымасцяў. Ну, от размовы такого кшталту, так, звыклыя журналісцкія. Ну і гэтыя аналітыкі все як адзін, ну так ужо настроены негатыўна, што проста жыць не хочацца пасля гэтых размоваў. Ніякіх шансаў, поўны таталітарызм, гайкі закручаныя. Ну а як вы лічыце, вось на гэты перыяд веснавы, ну ці могуць быць нейкія, я не ведаю, чорныя буслы, чорныя лебедзі, вокны магчымасцяў, бо цяжка жыць, разумеючы, што нічога немагчыма. Это все ерунда. Вот. У вас есть магчымасць самому аналізаваць. Для того, каб аналізаваць, трэба мець правдзівую інфармацыю. Любая інфармацыя, яна мае больш праўды з афіцыйных крыніц. Нават калі там ідзе хлусня, але это афіцыйная хлусня, можете зрабіць вывады, чаму это робіцца, як, што, чаму. Вось, таму не піце кропляў, не праймайцеся, сітуацыя сапраўды цяжкая у нас, вот, але яна не апакаліптычная. Вось, ёсць разуменне, што трэба рабіць. Вот, і калі гэта рабіць, то ўсё стане на сваю дарогу. Конечно, вельмі дрэнна, што не дапамаглі Украіне ў сваім часе. А свой час это быў 22 год. Летом, тады трэба дапамагчы. Нават у мінулым годзе. Цяпер сітуацыя больш цяжкая, але не катастрафічная. І зноў жа, не трэба слухаць гэтых аналітыкаў, якія кажуць, што тут у Украіне чуць не канец, што там ужо і ў арміі дрэнна, і тут ужо і канфлікты, і войскі, ўсё. Мы бачым, што рэальна Украіна трымаецца, яна дзейнічае правільна, пры ўсіх цяжкасцях яна робіць пэўныя поспехі і на Чорным моры, і ў Крыме. Вось, яна правильно оценивает обстановку, правильно дзейнічае в этой тяжкой ситуации. Я уверен, что Украина пераможа и своего доможется. А то, что это вся агентура, повторяю, в основе это российская агентура, российская дезинформация. Потому что многая агентура российская, она мае великий авторитет. Ну, я уже про это не раз сказал, что былые супрацоўнікі з кабінета Путина, былые генералы КГБ, все, они на Заходе такие популярные, передают такую информацию, у них миллионы проглядов. Но вот вся эта публика по 22 году у одно говорила, что ніякага нападу не будет. Что Россия не готова, что не той контингент войск. А апошні день еще 23-го он еще говорил. Вот. Вельми авторитетные. Я уже их называл прозвище, не хочу называть. Вот. И чем это все кончилось? Кончилось нечаканным нападом на Украину. А эту нечаканность подрихтовали вот эти эксперты. И не просто всякие там былые журналисты, а профессионалы. Тому я отношуся до этого скептично, спокойно. И то, что я бачу так, небезпека есть, безумовно. Коли Россия умацує неяк свої позиції, які там поспіхи, все, тут же узмоцняться репресії в Білорусі. Лукашенко буде подлий і наглий тоді, коли буде перемагати Росію. Як тільки поспіху в Росії не буде, він одразу почне віляти. От тоді він може і в'язнів випустити. Коли Росія почне валитися. А коли там які будуть поспіхи, він буде на коні. А тепер поспіхів нема, але працює агентура, працює дезінформація, працюють масові сродки інформації, каб зробити вигляд, що все окей, що Росія тут зараз всім покаже, і Прибалтику забере, і Литвою, тут Лукашенко пойде, і все.
Вот. Таму зразумееце, што гэта і ёсць псіхалагічная інфармацыйная вайна. На самай справе выглядае трошки інакш. Становішча цяжкое, але не такое, як гэтыя апакаліпсы тут вяшчаюць. Украіна прызначыла пасла па асаблівых даручэннях. Гэта Ігор Кізім, і я ўжо праслухаў колькі інтэрв'ю Ігора Кізіма, як ён там атрымаў гэтую пасаду, гэты статус. Як вы думаеце, вот пачалі украінцы задумвацца, магчыма, над стратэгічнымі пытаннямі, як паводзіць сябе з Беларусю, якую можна параду украінцам даць? Ўсё ж таки ёсць разумныя людзі, якія разумеюць, што Беларусь іграе вельмі вялікую стратэгічную ролю ў гэтай вайне. Калі б не захапілі Беларусь, калі б туды расейцы не ўвялі свае войскі, не скруцілі потом свайго сатрапа, які прадаў усё, то вайны не было. Таму я яшчэ 20 гадоў таму ці 30 гаварыў, што напад будзе з боку Беларусі. Ну так украінцы не то, што не ігнаравалі гэта, просто яны бачылі асноўную небяспеку з боку Расіі. А што адносна Беларусі, ну, то тут, конечно, упушчэнне. Я думаю, что паступова і вот то, што Кізіма прызначылі, гэта прыкмета таго, што яны пачынаюць задумвацца над гэтым. Это вельмі важны аспект. І важны аспект яшчэ ў тым, што Кізім, ён мае магчымасць кантактаваць з рэжымам, яму дадзены такія прэрагатывы, і з нацыянальна-вызвольным рухам, які за мяжой. Вот, так сказать, из оппозиции к этому режиму. Объективно, Беларусь является натуральным союзником Украины. Украинская политика повинна была быть такой, как умацаваць гэтую сувязь, умацаваць перакананне ва украінцаў, что это союзник, это реальность. Амаль 90 там % беларусаў увогуле супраць усялякай войны. И 70% яны супраць войны з Украины. Это вельмі важно. Вот. И, скажем, Лукашенко это разумее и боится за свою уладу, ну, зрабіць нейкі авантурны крок, хоць на яго Путин душыць. А вот российская агентура, российская пропаганда на Украине, она вельмі моцная. Там як плюнь куды попадешь на агент. Это не тяжа, что там творится. Так вот, яны працуюць у сваіх блогах, у сродках масавай інфармацыі, всякі там у одно, калектыўная адказнасць беларусаў, яны вот вінаватыя, яны тут уступілі ў вайну, ніякую вайну не уступілі. Это яна акупаваная краіна. Это зусім ніякай вайны ні з кім не вядуць. Ну, ёсць жа міжнародныя законы. Палітыкі пачынаюць разумець, што вельмі важна вось аспект дачынення з Беларусі. Народ союзник. Вот он, еще аспект важный. Ну, до этого еще не дошли. Але я говорю не раз. Вельми важно оторвать Лукашенко от Путина. Дать ему поле маневру. Ну, это ворог, зрозуміло, ну, это ж іде война. Это ж вороги, які між собою об'єднані. Разорвать треба їх. Треба робити відповідну дипломатію розумну. Дать эту магчимость. Вот. И такие магчимости есть. Война пачалася з Беларусі. Это важная краіна. Это важный стратегічны і палітычны плацдарм. Гэта хороший еўрапейскі народ. Трэба гэта разумець. Гэта не варварскія расійскія орды, якія падтрымліваюць Пуціна і гатовы тых нешчасных украінцаў, якія там у палоне разорваць. Это зусім не тое грамадства. Вот. И это важно разуметь, как не допустить третьей сусветной войны. Бо яна можа пачацца адсюль. Калі будут некие нехорошие з'явы на Украине, яны развяжут руки Путину у Прибалтиці, а потом Польща. И Путин все давно разумеет слабость НАТО, слабость усіх этих краін. И тому тут повинно бути вельмі важне прикладання політичних сил. І нема більш прихильного народа до України, чим Білорусі. Ми ніколи не воювали з Україною. Це була частка фактично Великого князства.
Тому треба розуміти, що об'єктивно Білорусі натуральний союзник України, натуральний, без ніяких, так сказати, проблем у минулым. Вот это вельмі важно. І я думаю, що ну, українці на гэтым шляху, вот то, що вже Кізін призначены, і врешті-решт вернеться все в нормальне речище, і можу тільки сказати, перемога буде за нами. Не треба глядіти там, як кажуть, треба глядіти на себе. От чим моцна українці, тому що народ з'єднався, народ консолідувався, підтримує армію. Ось, він змагається в основному. Це не було ніяка зброя американська, не допомогла. А тепер вона може допомогти, бо це з'єднаний народ є. От. Тому, ну, от така ситуація з цими аналітиками, які вас полохають. Ось. Нават калі вельмі цяжкая сітуацыя, вельмі, ніколі не трэба панікаваць. Не трэба траціць прысутнасць духа, не трэба траціць розум. І трэба думаць і меркаваць спакойна. От тады пераможам. Як толькі будзе паніка, будуць памылкі. Дзякуй, Зенон Станіславович, жыве Беларусь. Ну, вечна, все добра. Шаноўныя сябры, ну я спадзяюся, што пасля гутаркі з Зяноном Станіславовичам Пазняком вы зможаце выдыхнуць, вы зможаце выйсці з гэтага дэпрэсіўнага піке. Не ўсё так кепска, і часы наперадзе ў гістарычным плане досыць цікавыя, таму я прапаноўваю вам прайсці гэты шлях разам з парталам Пара. Да сустрэчы.